Вітаю вас у эфіры навіны Віцебскай вобласці, у студыі Артур Смалякоў. Адкрытае акцыянернае таварыства «Полацк шкловалакно» распрацавала ўласную тэхналогію вытворчасці базальтавага валакна і пачало выпуск першай партыі вопытнай прадукцыі. На прадпрыемстве устанавілі эксперыментальную печ для атрымання базальтавых ніцей і ровінгу. Інвестыцыі склалі каля 5,5 мільярда рублёў. Вытворчая магутнасць 560 тонн базальтавага валакна ў год. Прадукцыя гэтая выкарыстоўваецца ў нафтагазавай і хімічнай прамысловасці, аўтамабілебудаванні і жыллёва-камунальнай гаспадарцы. Першая пробная партыя тавару ў канцы сакавіка будзе пастаўлена ў Тайвань. Полацк шкловалакно рэалізуе і інавацыйны праект пры падтрымцы саюзнай дзяржавы. За ілжывыя паказанні ў якасці сведкі віцебляніну прыйдзецца заплаціць штраф амаль у 17 мільёнаў рублёў. Такі прыгавор вынес суд Першамайскага раёна абласнога цэнтра. Інцыдэнт, які пацягнуў такую адказнасць, адбыўся летась. Асуджаны з сынам пад уздзеяннем алкаголю вярталіся дадому на аўтамабілі і былі спынены супрацоўнікамі ДАІ. Каб выратаваць раней асуджанага сына ад адказнасці, бацька даў ілжывыя паказанні, нібыта ён знаходзіўся за рулем машины. Будучи предупрежденным об уголовной ответственности за дачу заведомо ложных показаний, дал таковые об обстоятельствах совершения преступления его сыном, чем сам совершил преступление, предусмотренное частью 1 статьи 401 УК Республики Беларусь. Подобные дела поступают в суд крайне редко. Согласно статистическим данным суда, в период с 2012 года по сегодняшний день судом было рассмотрено 3 дела по статье 400 Уголовного кодекса Республики Беларусь, это заведомо ложный донос, 3 дела по статье 401 дача заведомо ложных показаний и 1 дело по статье 402 отказ от дачи показаний. Прыгавор можа быць абскарджаны і апратэставаны ў апеляцыйным парадку ў Віцебскім абласным судзе на працягу 10 сутак з дня яго вынясення. У апошні дзень масленічнага тыдня віцебляне шумна праводзілі зіму. У парку адпачынку імя савецкай арміі ладзілася святочнае народнае гулянне з усімі традыцыйнымі атрыбутамі масленіцы. Каб задобрыць вясну і наблізіць яе прыход, нават падрыхтавалі аўтамабільны картэж. Падрабязнасці ў Юліі Устиновай. Подходи, чистой народ, скидывай наряды, покористу ледяной, на столбе награды. Заводзілі публіку сваёй весялосцю і жартамі творчыя калектывы. Па ўсім парку Мазурына музыка і спевы. Да разнастайных гульняў і актыўнага ўдзелу ў свяце публіку запрашалі казачныя героі. Жадаючых прадэманстраваць спрыт і ўзабрацца на высокі драўляны слуп было многа. Але пакарыць яго, дабрацца да самай вяршыні і зняць шарык удалося адзінкам. Вось ім, самым спартыўным, смелым і адчайным, і дасталіся прызы ад Віцебска Аўтасіці пад апладысменты гледачоў. Першаму галоўны прыз набор аўтамабіліста, астатнім сертыфікаты на тавары і паслугі ад кампаніі «Витебск Аўтасіці». Хорошее детство просто. Вечно по деревьям ползал. Автомобиля у меня нету, поэтому приз я выиграл своему брату. На гэтым прыемныя сюрпрызы і падарункі не скончыліся. Усе, хто правільна адказаў на пытанні віктарыны, таксама атрымалі падарункі ад кампаніі «Витебск Аўтасіці». Настроение замечательное, весело, весенняя погода, аттракционы, праздник, счастье вообще. Вот выиграли призы от Витебска Аўтасіці. Масленіцу праводзілі дружна. Вясёлыя гульні і песні, смачныя пачастункі. Пад задорныя музычныя кампазіцыі ўсе частаваліся традыцыйнымі румянымі блінамі. Падтрымліваючы славянскія традыцыі, спалілі саламянае пудзіла, а разам з ім усе негатыўныя эмоцыі і пачуцці. А каб вясна не затрымлівалася, ёй насустрач Витебск Аўтасіці накіраваў картэж новеньких автомобилей. Витебск Аўтасіці является современным мультибрендовым автоцентром, который предоставляет полный спектр услуг, начиная от продаж автомобилей, сервисного обслуживания автомобилей, гарантийного обслуживания. На нашем предприятии имеется парк тест-драйвских автомобилей. Мы с удовольствием ждем вас в гости. Вы в любое время можете записаться либо по телефону, либо оставить заявку на сайте и провести у нас тест-драйв. Напрыканцы свята ўсе дружным гуртом сталі ў карагод, у цэнтры якога патрэсквала вогнішча. Развіталіся з зімой. Дарэчы, шчодрае сонца ў гэты дзень абяцае такое ж добрае надвор'е на Вялікдзень. Юлія Устинова, Кирилл Кайсберг, навіны Витебск. Яечня з 1000 яек, піўны суп і певень пад парасонам на слупе. Сёлета ўпершыню на масленіцу ў Віцебск завіталі літоўцы. У горадзе над Дзвіной запахла не толькі вясной, а і вільнюскім казюкасам. Чым яшчэ парадаваў масленічны гарадок у рэпартажы Інны Кірыенкавай.
конкурсами, забавами, народными гуляннями проводили зиму и сустракали весну. Масленічны Задзвінскі городок ператварыўся ў бойкую кірмашовую пляцоўку. Кожны мог знайсці сабе занятак по душы. Аднак бадай ніхто не праходзіў міма кулінарнага шоу, якое ладзілі літоўскія госці. Разбіваць яйкі для рэкорднай яешні яны давалі ўсім жадаючым. За працэсам сачылі і малыя, і дарослыя. Як-ніяк, такое давялося бачыць упершыню. Всегда надо делать какое-то шоу, и всем будет очень интересно, потому что наш девиз как-то делать разные проекты, которые никто еще не делал. Пакуль жа рэкордная яешня гатавалася, можна было прымерыць рыцарскія даспехі, пакатацца на кані альбо паўдзельнічаць у конкурсах ці спаборніцтвах. Нават пахмурнае дажджлівае надвор'е не магло сапсаваць святочны настрой. Падбадзёрвалі і забаўлялі публіку музыкі, юныя артысты і аматары імправізаванага шоу. Это шоу. Людям нравится. Огонь, все ярко, красиво, много. Ну, вообще, конечно, сложности есть, правда? Есть. Для этого нужно долго учиться, тренироваться, отрабатывать. Мне праздник очень нравится. Много веселья, радости, разных сувениров. Блины первым делом. Блины с медом, с маслом. Ну, если бы еще погода, конечно, было бы получше, солнечно, было бы вообще замечательно. Ну, а так настроение хорошее, замечательное. Радасць, смех і цудоўны настрой абавязковыя на масленіцу. Заклікаць вясну дапамагалі рамеснікі і народныя ўмельцы. Сувеніры на любы густ прапаноўвалі яны удзельнікам свята. Сярод іх і галоўны атрыбут масленицы. И раньше было поверить, что свист привлекает тепло, весну и счастье людям. І якая ж масленіца без пачастункаў, без традыцыйных бліноў. Сталы літаральна ламіліся ад багацця кулінарных страў. Тут і юха, і бульбачка, і дранікі ў форме каўбасак. Такія делікатэсы прапаноўвалі літоўскія павары. Это называется бедарей. Ну, тоже делают из картошки, это тертая картошка, шкварки, лук чуть-чуть, ложит внутрь, печет. Тым часам на 1,5-метровай патэльні дасмажвалася яешня. Не прыгарэла, значыць, удалася. Літоўскія госці з радасцю частавалі ўсіх жадаючых. Как на вкус? Отлично. Мало соли, как раз то, что народ просил. Ну, молодцы, люди старались. Огромное спасибо. Праздник нам устроили. Масленіца атрымалася смачнай, а калі меркаваць па народных павер'ях, год будзе удалым і шчаслівым. Інна Кірыенкова, Александр Прыстаўка, навіны Віцебск. Праваслаўныя вернікі ўступілі ў самы працяглы і строгі Вялікі пост. Ён цягнецца 7 тыдняў і з'яўляецца падрыхтоўкай да сустрэчы ўрачыстасці з урачыстасцю светлага Хрыстова ўваскрасення Пасхі. Падчас Вялікага посту ў вернікаў прынята шмат маліцца. Вось і студэнты Віцебскай духоўнай семінарыі з раніцай адправіліся ў храмы, каб звярнуцца да Бога. Малітва дазваляе чалавеку пранікнуцца любоўю і міласэрнасцю. Смысл поста заключается в том, чтобы духовно очиститься, духовно укрепиться, попытаться изгнать из своей души, исторгнуть какие-то страсти, какие-то греховные наклонности, приобрести какой-то добродетель. И поэтому пост – это средство духовного очищения, посещение богослужений, усиленная домашняя молитва, чтение Священного Писания и духовных книг. Першы тыдзень Вялікага посту самы строгі. У трапезнай семінарыі падрыхтавана постная ежа з рознай гародніны і ні кроплі алею. Постная пища очень хороша, она очень легкая. И для нас, студентов, очень полезная, говорится. В пост мы первую неделю кушаем легкую пищу, без жирности, без рыбы, ничего такого нет. В пост мы усердно молимся. Это очень нам помогает. Пища поддерживает нас, как духовная, так и телесная пища. У пятніцу ўжо можна будзе з'есці колева – пшанічную кашу з сухафруктамі, арэхамі і мёдам.
Аб галоўных падзеях в области своим чытачам рассказывают региональные выданні. Областная газета «Витебские вести» до Дня Конституции Республики Беларусь, який адзначаецца 15 сакавіка, падрыхтавала рэпартаж з усебеларускай акцыі «Мы грамадзяне Беларусі», падчас якой маладыя людзі краіны ва ўрачыстай абстаноўцы атрымалі галоўны документ – пашпарт. Па выніках 2015 года свабодная эканамічная зона Витебску вайшла ў тройку лідараў па 5 паказчыках сярод аналагічных утварэнняў у Беларусі. Прычым толькі на Віцебшчыне забяспечана станоўчае сальда знешняга гандлю паслугамі. Мадэльер з Віцебска Ганна Краснер, якая мае ўласную майстэрню, сцвярджае, што сучасныя нявесты не баяцца дадаць яркую нотку ў свой самы галоўны нарад. Пра тэндэнцыі вясельнай моды ў дызайнера пацікавіліся корэспандэнты газеты. Журналисты газеты «Витьбичи» до Дня Конституции падрыхтавалі бліц-апытанне з прадстаўнікамі розных сфер і людзей розных узростаў, каб высветліць, што для іх асабіста дае асноўны закон краіны. До Дня спажыўца журналисты «Витьбичаў» прымеркавалі выпуск проекта «Клуб спажыўцоў». Інтэрв'ю з начальнікам абласной інспекцыі Дзяржстандарта Аксанай Мурашкевіч дапаможа зарыентавацца, на што звяртаць увагу пры выбары прадуктаў. А ў корэспандэнцыі «Каструлі» стаяць без справы журналісты зноў звяртаюцца да тэмы набыцця вельмі дарагога, але зусім не такога чароўнага, як рэкламуе яго прадавец, посуду. Дарэчы, свае правы і іншыя спажыўцы ўжо адстаялі ў судзе і вярнулі дарэмна патрачаныя на каструлі дзесяткі мільёнаў. Под рубрикой «Творчая майстэрня» журналисты Витьбичаў знаёміць чытачоў з партрэтам мастака, дызайнера Татьяны Макляцовай, якая гэтымі днямі адкрывае ўжо другую запар выставу, дзе будзе прадстаўлены эксперыментальны тэкстыль. Відэаблогер з Віцебска прадставіла Беларусь на конкурсе «Миссис Мама YouTube 2015». Яе саперніцамі былі 10 маладых маці з России, Украины, Англии, США, Таиланда и Индонезии. Адзіная прадстаўніца Беларусі Алена Федзюкович атрымала тытул «Развіваючая мама», а яшчэ журы конкурсу назвала яе чароўнай матуляй. З сям'ёй відэаблогераў Федзюковичаў пазнаёмілася Юлія Устинова. Привет! Привет! Сегодня у нас очередной урок по лепке. Мы будем делать фрукты и овощи. И сразу делать из них салат и готовить разные блюда. На прасторах сусветнай павуціны іх ведаюць як супербацькоў, а пачалася гэта гісторыя з нараджэння маленькай Катюшы. Маладая мама Алена шукала ў інтэрнэце адказ на пытанне, што неабходна ўзяць з сабой у раддом, а потым вырашыла падзяліцца практычнымі парадамі з такімі ж пачынаючымі бацькамі. Відэапарада стала надзвычай запатрабаванай, і тады Федзюковічы сталі дзяліцца сваім досведам. Подкидывает нам темы ребенок сам, во-первых. Во-вторых, мы видим, вот с чем-то сталкиваемся, мы это тоже можем снять легко. И плюс еще, естественно, люди нам задают какие-то вопросы, и, соответственно, мы делаем выводы, что этот человек интересует, он просит что-то снять, и мы тоже это снимаем, стараемся по тем темам, что людям интересно. Алена по профессии бухгалтер, Максим инженер. Знайсці адказы на шматлікія дзіцячыя пытанні дапамагаюць кнігі, часопісы, той же інтэрнэт. Бацькі-блогеры скрупулёзна сістэматызуюць інфармацыю і ўжо ўласным вопытам шчодра дзеляцца з усімі, хто пажадае. А іх нямала. Відэаролікі супербацькоў штодзень праглядаюць тысячы карыстальнікаў інтэрнэта, больш чым са 120 краін свету. Заўважылі і адзначылі віцебскую сям'ю блогераў арганізатары конкурсу «Миссис Мама YouTube 2015». Журы зорных матуль, якога узначальвае актрыса і тэлевядучая Эвеліна Блёданс. Суддзі ацэньвалі афармленне канала, яго інфарматыўнасць, стыль падачы матэрыялу, актыўнасць гледачоў. Итак, в номинации «Развивающая мама» победу одержала мамочка из Беларуси Елена Федюкович. Поздравляем, очаровательная мама. Катюша! Катюша, опять? Мы выиграли! Разам з чароўнай развіваючай мамай і татам тытулу радуецца і Катюша. Хедлайнеру відэаблога «Супербацькі» на днях споўніцца 2 гады. Амаль з нараджэння дзяўчынка ў эфіры. Кожны дзень натхняе дарослых на сумесную творчасць. У нас еще 4 канала, кроме этого. Это развивающее видео детской ТВ, Катистар, канал нашей доченьки, и канал «Полезные советы», канал обо всем, и мой любимый канал «Вкусное блюдо», на котором я готовлю. Відэасюжэты сям'я Федзюковічаў здымае кожны тыдзень. Новыя тэмы на кожным кроку. Сумеснае хобі збліжае сям'ю, дае магчымасць сябраваць са мноствам людзей з усяго свету.
Юлія Устинова, Кирилл Кайсберг. Навіны Витебск. І на гэтым выпуск навін завершаны. Я з вами развітваюся. Партнер добрага надвор'я газета «Витебичи». Говорят, весна в этом году будет ранняя. Да-да, а осень урожайная. А по гороскопу у рыб ожидается прибавление. Если бы не Витебичи, так и плавали бы в неведении. Даже рыбам всем понятно. Витебичи читать приятно. Так что, друг наш, торопись, на газету подпишись. У ближайшие сутки по области чакаецца воблачнае з праясненнямі надвор'я. Ноччу месцамі кароткачасовыя ападкі, у асноўным мокры снег. Днём пераважна без ападкаў. На асобных участках дарог галалёдзіца. Ветер ноччу пераменных напрамкаў, днём усходні 4,9 метраў за секунду. Тэмпература паветра ноччу -4 + 1, днём 2,7 цяпла. У Віцебску таксама чакаецца воблачнае з праясненнямі надвор'я без істотных ападкаў. На асобных участках дарог галалёдзіца. Тэмпература паветра ноччу -2,4, днём ад 2 до 4 цяпла.